Прамым рэйсам з Пекіну да Джакарты Інданезія сустрэла Лукашенко блакітным дываном. Дыктатар жа з'явіў сябе ў чорным афіцыйным строі. Welcome to Indonesia. Добро пожаловать в Индонезию. Прэзідэнт дзяржавы Прабова Собіянта Лукашенко не сустракаў. На першую афіцыйную сустрэчу да яго накіравалі прадстаўнікоў ураду. У нас закрытых тем сотрудничества с Индонезией нет. Наоборот, мы хотим расширять наше сотрудничество. Если вы захотите инвестировать в какие-то предприятия, мы также рассмотрим любые ваши предложения. Асаблівага энтузіазму ў словах Лукашэнкі не чуваць. Гаворкі пра шматмільярдныя кантракты не ідзе. Напярэдадні візіту ў Джакарце завершыўся беларуска-інданезійскі бізнес-форум, пра вынікі якога не можа дамовіцца прапаганда рэжыму. Лукашэнкаўскі пул прыводзіць дадзеныя па кантрактах на 76 мільёнаў долараў. Белта кажа пра 50. Гэтак званы міністр замежных справаў Максим Рыжанкоў асцярожна кажа пра дзясяткі мільёнаў. Вы хорошо знаете, что наши возможности – это прежде всего белорусские технологии, которые корнями уходят во времена Советского Союза. Мы эти технологии сохранили и во многом модернизировали предприятия, которые работают по этим технологиям. Верагодна, Лукашенко мае на ўвазе сельгастэхніку, камбайны, трактары, самазвалы. Але купляць іх Інданезіі, па-першае, невыгодна лагістычна, па-другое, якасць тэхнікі не такая, каб увесці яе ў эксплуатацыю, не маючы на месцы сервісу, які будзе гэта ўсё рамантаваць. Возможны любые направления сотрудничества. Вы только говорите, что надо, а мы вам прямо скажем наши возможности. Магчымасцяў няшмат. Прадукты харчавання, медыцынскія прэпараты, пра якія кажа Лукашенко ў кантэксце супрацы. Хутчэй бонус, чым самастойныя кантракты, якія прынясуць вялікія грошы. Асноўным кірункам беларускага экспарту ў Інданезію застаюцца калійныя ўгнаенні. Беларуская тэхніка, калі гэта не перадавыя савецкія тэхналогіі, да, то гэта яна як канструктар лего, яна сабраная з кітайскіх дэталяк. Ну, як бы навошта збіраць з кітайскіх дэталяк вывезці ў Інданезію, калі можна дзешавей і, ну, я упэўнены, што якасней гэта ўсё можна сабраць у Кітаі і прадаць у Інданезію. Таму, не, канешне, там будуць падпісаныя нейкія кантракты на пастаўку нават і тэхнікі, але, ну, яны проста, ну, і пра іх будуць казаць больш, чым пра там вось калій, але насамрэч у параўнанні з пастаўкамі калія гэта, ну, гэта будуць абсалютна незначныя аб'ёмы. Летась Інданезія імпартавала з Беларусі тавараў прыкладна на суму каля 142 мільёнаў долараў, з якіх 117 мільёнаў, а гэта за 80%, прыпала на ўгнаенні. Гэткія дадзеныя прыводзяць афіцыйная база дадзеных Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў па міжнародным гандлі тавараў. Але ж еўрапейскія санкцыі значна ускладняюць лагістыку. Пры гэтым зноўку застаецца праблема лагістыкі. І нават калі там ёсць порты, да гэтых портаў яшчэ трэба неяк дабрацца. Калі гэта везці далёка цераз іншыя краіны, гэта падвышае кошт, адпаведна гэта падвышае і дысконт, з якім прадаваць трэба. Так што тут, ведаеце, можа здарыцца так, што калійку не надта выгадна будзе вазіць. У дачыненнях з Інданезіяй Беларусь на другасных ролях. Гэтая дзяржава прытрымліваецца курсу многапалярнасці і падтрымлівае дыпламатычныя адносіны з Крамлём. Дарэчы, Лукашенко ў МЗС надта амбітна прэзентуе хуткае адкрыццё інданезійскай амбасады ў Менску. Але гэтаму праекту ўжо 10 год. Вядзецца гаворка пра магчымы безвіз, прамыя авіярэйсы ў Джакарту з Менску, ды некалькі новых кантрактаў па старых накірунках супрацы. Аднак наўрад ці краіна тысячы выспаў стане для Лукашэнкі краінай тысячы магчымасцяў.